молимся за Виталия, Анну, Антона, Равила, Викторию. Доверяем Божьей милосердности Руслана, Сабину, Феликс, Липницких, Герасимовых, Михаленко, Кашлі. Традыцыйна католікі ўсяго свету 1 лістапада кожнага года адзначаюць урачыстасць усіх святых. Пачынаючы з гэтага дня на працягу тыдня мы наведваем могілкі і молімся за памерлых, блізкіх і родных, сяброў і знаёмых, якія адышлі ў вечнасць. Сёлета урачыстасць пачалася са святочнай імшы на жодзінскіх гарадскіх могілках. Усталявалі часовы алтар, мікрафоны. Са словам Божым да прысутных звярнуўся пробашч жодзінскай парафіі айцец Міхаіл. Пан з вами і з духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Тобі, Пане. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару. А калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя, і, адкрыўшы свае вусны, ён навучаў іх, кажучы: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва з-за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Сённяшняе першае чытанне з апакаліпсіса святога апостола Яна дае нам у сэрцу вялікую надзею. У чым заключаецца гэтая надзея? Вялікі натоўп, які я убачыў, і ніхто не мог нават палічыць усіх тых, якія прыйшлі з розных плямёнаў, родаў і моваў і стаялі перад тронам Езуса Хрыста, ягняці, апранутыя ў белае адценне з пальмавымі галінкамі ў сваіх руках. Это асобы, якія атрымалі так называемое валадарство нябеснае. Пальмавая галінка – это знак перамогі. Пальмавая галінка – это знак славы, хвалы. Белая вопратка – это знак чысціні. Калі ўзгадваем пра белую вопратку ў жыцці касцёла, калі прыносім да хросту дзіця альбо даросла. Знак белай вопраткі азначае чысціню душы. Ні адной памарачкі. Знак белай вопраткі – знак таго, што мая душа вычышчаная, чыстая. Але сёння таксама ў першым чытанні ёсць прыгожыя словы далей кажучыя, што хто чысціць гэтую душу? Чалавек сам у стане не здольны сам ачысціць сваю душу. Гэтая вопратка выбеленая ў крыві ягняці. Вельмі дзіўнае словы, што як можа быць вопратка выбеленая ў крыві. Але гэтыя словы вельмі важныя, таму што мы дасканала ведаем, што чысціню нашай душы мы не можам атрымаць самі, калі ў нашым жыцці паяўляецца грэх. Чысціню душы дае Хрыстус праз сваё прабачэнне. І таму сённяшнія словы гавораць у першым чытанні, што гэтая белая вопратка, знак чысціні душы, яна атрымліваецца праз кроў Хрыста, які памёр за чалавека грэшнага, які ўваскрос і які жыве ёсць сярод нас. Прыходзіць у таінствах, у сакраментах, асабліва ў сакраменце споведзі Эўхарыстыі, ачышчае душу чалавека. З бруднай душой да жыцця валадарства нябеснага не можаш увайсці. Дзверы зачыненыя. Але Хрыстус чыніць немагчымае магчымым. Ёсць у навучанні касцёла адна з праўд веры,
што ласка Божая патрэбна да збаўлення. Это вельмі важная праўда веры. Ласка Божая патрэбная да збаўлення. Не магу, абапіраючыся на ўласных сілах, увайсці ў Божае валадарства. Ёсць патрэбная ласка Божая, ёсць патрэбны Бог. Гэта магчыма праз рукі Бога. І нягледзячы на тое, што сённяшняе Евангелие гаворыць выразную прыгожую дарогу да сапраўднага шчасця, да Божага валадарства, аднак без Божай ласкі, без Бога я неба асягнуць не магу. Узлюбленыя, сённяшняе Евангелие вельмі прыгожа паказвае, хто з'яўляецца ў вачах Божых шчаслівы. Шчаслівыя убогія, засмучаныя, лагодныя, галодныя, міласэрныя, чыстыя сэрцам, міратворцы. Той, каго зневажаюць з-за Езуса Хрыста. Шчаслівы той чалавек. Але ведаеце, у сучасным свеце, як, дарэчы, на працягу ўсёй гісторыі, не заўсёды чалавек выбірае тое, што ў Божых вачах чыніць яго шчаслівым. Ну, от паглядзіце, што адбываецца ў суседняй нашай краіне Польшы. Выходзяць сотні тысяч дэманстрантаў. З якой прычыны? Таму што забаранілі рабіць аборт на ўзроўні дзяржавы. Калі сцверджана, што чалавек маюць хваробу ва ўлоне маці, аборт нельга зрабіць. Сотні тысяч людзей пратэстуюць. Больш тое. Калі пачытаў каментары, сярод гэтых каментароў ёсць нашы беларусы, якія падтрымліваюць палякаў у гэтым. А што это азначае? Видите, касцёл каталіцкі навучае, калі хтосьці чыніць аборт альбо чыніць гэта азначае цяжкі грэх, то грэх распаўсюджваецца не толькі на таго чалавека, хто непасрэдна просіць аб гэты аборт, але заўсёды ў гэтым граху як мінімум удзельнічаюць 3 асобы. Лекар, той, хто дапамагае гэта чыніць. Але раўназначна цяжкі грэх зацягвае на сябе той, хто падтрымлівае аборт, раіць учыніць аборт, замаўчвае аборт. Таксама цяжкі грэх распаўсюджваецца і на гэтую асобу. Як мы хочам здабыць Божае благаслаўленне? Як мы хочам здабыць, каб Бог благаслаўляў у нашым жыцці, калі, напрыклад, сярод католікаў, я пачытаў, што католікі падтрымліваюць такія рэчы. Это жудасна, калі такія рэчы паяўляюцца, это значыць, што я стаўлюся супраць жыцця, якое з'яўляецца дарам Бога. Да, некаторыя падкрэсліваюць, што гэта свабода выбара. Я маю права выбара, але калі ты выбіраеш цяжкі грэх і апавядаешся за ім, як Божае благаслаўленне можа адгукнуцца ў тваім жыцці? Да, маеш права выбара і выбіраеш смерць. Толькі не думай, што ты словы шчаслівы будуць дакранацца да твайго жыцця. Бог дае простую дарогу. І злюбленыя, мы фактычна бачым вельмі моцнае змаганне добра і зла ў свеце. Калі чалавек веруючы верыць у Бога, то я веру поўнасцю і ў ягонае слова. Не можа быць так, што Богу стаўлю свечку і д'яволу агарак. Калі я не давяраю Бога, то я выбіраю штосьці іншае. Это вялікі боль. Ведаеце, у 1939 годзе, калі распачалася Другая сусветная вайна і Германія напала на Польшу, перад гэтым сястра Фаўстына Кавальская, якая мела глыбокія адносіны з Хрыстом, мела з ім дыялог, у которым Христус як бы скаржыцца Фаўстыне. Я хочу пакараць гэты вялікі горад у Польшы за тое, што там адбываецца шмат абортаў. Сестра Фаўстына разумела, што была мова пра Варшаву. Яна прасіла Езуса Хрыста, каб не рабіў гэтага. Христус сказаў, я крыху зменшу гэтае пакаранне, але яно будзе. І, канешне, мы, калі глядзім гісторыі вачыма свецкімі, скажам, вайна, да, Германія напала на Польшу, разбамбіла поўнасцю Варшаву. Это, нешчасце вялікае. Вачыма свецкіх людзей можам паглядзець, што Германія, Савецкі Саюз, Еўропа, іншыя краіны. Але вачыма веры Фаўстына паказвае прычыну духоўную такога няшчасця, якое дазволіў Бог, каб сталася. Аборты, якія чыніла краіна веруючых. А сёння это выказваюцца сотні тысяч у падтрымку гэтых рэчаў. Ці раптам не прыйдзе чарговае пакаранне? Сумняваюся, што Бог будзе аж так міласэрны, калі чалавек свядома і добравольна
адкідвае найвышэйшы дар, якім з'яўляецца жыццё вечнае. Злюбленыя, мы стаім сёння на гэтым для нас святым месцы, таму што многія з нас тутай маюць пахавана сваіх родных і блізкіх. Часам бывае так, што наш родны і блізкі, который даходзіць да вечнасці, таксама не до конца святыя меў рашэнні. І мы сёння хочам прасіць добрага Бога перадусім за іх душы, каб адарыў іх жыццём вечным, даў стан святасці. Але не можам забыцца таксама і за нашыя душы, за наш розум, за наш менталітэт, каб мы разумна прымалі нашыя рашэнні, рашэнні, якія нас не аддаляць ад Бога. Бо як лёгка бывае так, факту нібыта граху не даканаў, але ў сэрцы я не выбіраю тое, што Божае, адкідваю тое, да чаго запрашае Бог, а адначасова паддаюся інтэлігентнай спакусе ворагу Бога, сатане, а пра што зачыняю сабе сам дарогу да Божага валадарства. Калі я хачу быць святым, я павінен памятаць, што ласка Божая абавязкова патрэбная для збаўлення, а яна ахвотна прыбывае ў сэрцы тых, якія не толькі не чыняць наружна цяжкага граху, але ў сэрцы не дазваляюць памясціцца гэтаму граху, не даюць яму месца на жыхарства ў сваім розуме, у сваіх эмоцыях, у сваім сэрцы і бароніць усім сваім унутраным мірам бароніцца ад таго, што можа аддзяліць нас ад Бога. Вось хто святы. І цяпер у аснове гэтых слоў кожны з нас можа ацаніць, ці святасць жыве ўва мне, ці ўсё ж такі Божая святасць ад мяне далёкая. Ці я прагну усім сваім сэрцам захоўваць тое, што дае мне Бог да разважання, да захавання, ці я паддаю сумніву Божыя праўды і такім чынам аддаляю ад сябе Бога. Няхай гэтыя пытанні прагучаць у сэрцы кожнага з нас, і ў сэрцы кожнага з нас няхай прагучыць адказ. Бог для майго збаўлення зрабіў усё. А я ці раблю крок для таго, каб гэтае збаўленне у маім жыцці было дзейсным і прысутным тут і цяпер. Амén.